Святы, прыйдзі, хай абудзіцца цуд перамянення сэрц. Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, хай адбудзецца цуд перамянення сэрц. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Гэтую святую імшу праз заступніцтва святога Арханёла Міхала спраўуем усе тых інтэнцый, якія былі прачытаныя, і таксама тых, якія носім у глыбіні свайго сэрца сёння ў нашай архідыяцэзіі Мінска-Магілёўскай свята святога Юзафата, біскупа і мучаніка. Праз яго заступніцтва просім яго, каб вы таксама ўмелі стаць на абароне нашай веры. Перапросім за ўсе нашы грахі. Пане, які пасланы аздаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Хрысце, які прыйшоў судзіць жывых і памерлых, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Пане, які сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, Кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне наша, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым, у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа Ойча ўсіх вернікаў, спашлі Твайму Касцёлу Духа любові, які даў святому біскупу Езуфату сілы ахвярна ахвяраць сваю паставу. Праз яго заступніцтва ўмацуй нас у гэтым жа духам, каб мы без ваганняў маглі аддаць жыццё за бліжніх. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі мудрасці Саламона. Душы справядлівых у руках Бога, і не дакранаецца да іх ніякая пакута. У вачах неразумных здавалася, што яны памерлі, а іх смерць лічылася няшчасцем. Іх адыход ад нас лічыўся знішчэннем, а яны спачываюць у спакоі. Хоць у вачах людзей яны здаваліся пакаранымі, іх надзея поўная несмяротнасці. Пасля невялікага пакарання яны атрымаюць вялікія даброты, таму што Бог выпрабаваў іх і прызнаў годнымі сабе, выпрабаваў іх, як золата ў печы, і прыняў іх, як ахвяру ўсеспалення. Падчас наведвання яны засвецяць і разыдуцца, як іскры ў трыснягу. Будуць судзіць людзей і панаваць над народамі, а Пан Бог будзе над імі валадарыць навекі. Хто спадзяецца на Яго, той зразумее праўду, а верныя будуць трываць пры ім у любові, бо ласка і міласэрнасць будзе для яго выбрана. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. У законе Пана яго асалода. У законе Пана яго асалода. Шчаслівы чалавек, які не ходзіць за радай бязбожных і не зыходзіць на шлях грэшных, і між насмешнікаў не засядае, але ў законе Пана яго асалода. Над ім разважае ўдзень і ўначы. У законе Пана яго асалода. Ён будзе як дрэва, пасаджанае каля воднага патоку, якое плод прыносіць у свой час, і лісце яго не вяне, а ўсё, што ён чыніць, яму удаецца. У законе Пана яго асалода. Не такі лёс бязбожных, яны як мякіна, што вецер разносіць, бо ведае Пан шлях справядлівых, а дарога бязбожных загіне. У законе Пана яго асалода. Чытанне паслання святога апостала. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Заставайцеся ў маёй любові, кажа Пан. Хто застаецца ўва мне, той прыносіць багаты плён. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе. У той час Езус узняў свае вочы да неба і маліўся такімі словамі: «Ойча святы, не толькі за іх прашу, але і за тых, хто паверыць у мяне паводле слова іхняга, каб усе былі адно, як ты, Ойча, ува мне, і я ў табе, каб яны былі ў нас, каб паверыў свет, што ты паслаў мяне. І славу, якую ты даў мне, я даў ім, каб былі адно, як і мы адно. Я ў іх, а ты ўва мне. Каб былі з'яднаныя ў адно, каб свет пазнаў, што ты паслаў мяне і палюбіў іх, як палюбіў мяне. Ойча, хачу, каб тыя, каго ты даў мне, былі са мною там, дзе я, каб бачылі славу маю, якую ты даў мне, бо палюбіў мяне перад заснаваннем свету. Ойча справядлівы, свет цябе не пазнаў, а я пазнаў цябе. І гэтыя пазналі, што ты паслаў мяне. Я абвясціў ім тваё імя і абвяшчаць буду, каб любоў, якою ты палюбіў мяне, у іх была, і я у іх». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Браты і сёстры, сёння ў касцёле ўспамінаем святога Юзафата, які нарадзіўся на Украіне каля году 1580 у праваслаўнай сям'і. Прыняўшы каталіцтва, уступіў у кляштар базыльянаў, пазней стаў прэзбітэрам. І арцыбіскупам Полацка. Быў адданы справе адзінства Касцёла і памёр мучаніцкай смерцю ў 1623 годзе. Забойцы рассеклі яму галаву. Доўга цярпеў вельмі моцна. А пасля утапілі яго ў Дзвіне. Святы Юзафат з'яўляецца галоўным апекуном Віцебскай дыяцэзіі, і там, у гэтай дыяцэзіі, сёння урачыстасць галоўнага апекуна. Сённяшняе Слово Божае, якое скіраванае да нас, гаворыць, што душы справядлівых у руках Бога. Сапраўды, чалавек, который шукае гэтую справядлівасць, якая ёсць справядлівасць? Ці справядліва тое, што мне выдаецца, што взглядам мяне справядлівасць? Не. Тут гаворыць пра справядлівасць Божую, а ў чым яна праяўляецца, Божая справядлівасць, як не ў выконванні Божых запаведзяў, а таксама не ў выконванні найважнейшай запаведзі Божай, чым любові, якая падразумяе, што я не асуджаю нікого, а толькі сам шукаю асуджэння, а калі я дзесьці неправільна паступаю, то я павінен старацца змяніць сваё жыццё, каб як наймага найлепей маё жыццё магло, сваім жыццём я мог дайсці, даць прыклад таксама і дайсці да святасці, да якой мы ўсе пакліканыя. У вачах неразумных здавалася, што яны памерлі, а іх смерць лічылася няшчасцем. Іх адыход ад нас лічыўся знішчэннем, а яны спачываюць у супакоі. Чые? Хто? Душы справядлівых, браты і сёстры. У вачах свету выдаецца, што нічога яны не вартыя, але у вачах Божых яны атрымалі сваю ўзнагароду. Так што так лёгка мы, каб мы не асуджалі адзін аднаго якісьці паступкаў, бо мы ніколі не ведаем, чым яны спавадаваныя. Чаму хтосьці так паступіў, можа, мой блізкі, чаму ён зрабіў, можа, сапраўды якоесьці зло. Бо невядома, як бы мы паступілі ў такой сітуацыі, якой знайшоўся гэты чалавек. Але каб мы пробавалі на розныя спосабы дапамагчы гэтаму чалавеку выйсці з гэтага няшчасця альбо направіць шкоду, якую ён учыніў, або таксама умець прабачыць. Цяжкая гэта рэч, але калі так будзем чыніць, то будзе, як у кніга мудрасці гаворыць, што наша душа будзе сапраўды у руках Бога. Хоць у вачах людзей яны здаваліся пакаранымі, іх надзея поўная несмяротнасці. Пасля невялікага пакарання яны атрымаюць вялікую дабрату, таму што Бог выпрабаваў іх і пазнаў і прызнаў годнымі сябе. Пра што гэта было? Праз розныя цяжкасці, праз гэты свет, які на гэтыя душы наракаў, які, можа, крытыкаваў, а можа, таксама дзесьці якісь там і трошкі цяжкасці выходзілі на жыццё. Так што не наракаем, калі штосьці ў нас цяжкае, але мы умеем гэта прыняць. І каб, дзякуючы гэтаму, мы змаглі зразумець, што ў гэтым ёсць таксама воля Божая, каб мы дзесьці ў нашым свеце не заблукалі, каб мы дайшлі да цэлю, які нам прапісаны. Выпрабаваў іх, як золата ў печы, і прыняў іх, як ахвяру ўсеспалення. Это я сказаў праз цярпенне. Падчас наведвання яны засвецяць і разыдуцца, як іскры у трысціну. Будуць судзіць людзей і панаваць над народамі, а Пан Бог будзе над імі валадарыць навекі. Хто спадзяецца на яго, той зразумее праўду, а верныя будуць трываць пры ім у любові, бо ласка і міласэрнасць будзе дзеля яго выбраных. Просім, каб мы гэтую ласку і міласэрнасць Божую маглі атрымаць, бо калі яе атрымаем, чылі мы выбраныя, а мы выбраныя папросту хросці. Праз заступніцтва святога Юзафата, Якуба і мучанікаў, усё пра малітвы нашыя і нашыя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб ён, умацаваны сведчаннем мучанікаў, мужна абвяшчаў свету Евангелле. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за Касцёл усходняга абраду, каб цэлебраваная ім Эўхарыстыя была сакрамэнтам еднасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх біскупаў, каб Бог умацоўваў іх ласкаю ў працы па аб'яднанні людзей у праўдзе і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу Айчыну, каб праз заступніцтва святога Езафата ў ёй перамагла вера і Божая справядлівасць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут прысутных, каб мы былі вольныя ад непрыязні ў адносінах да іншых веравызнанняў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх інтэнцыях праз заступніцтва святога Арханёла Міхала, які спраўуецца гэта святая Імша. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Нашай малітве праз заступніцтва святога Язафата ўчыні, каб Твой народ быў паяднаны ў веры і любові праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Веру сілы, вядзі Айца мяне, Езу, дай сілы, вядзі Айца мяне, каб апакунуўся я у Яго крыніцы. Амэн. Амэн. Езу, дай сілы, вядзі Айца мяне. Езу, дай сілы, вядзі Айца мяне. Каб акунуўся я у Яго крыніцы. Амэн. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Добры Божа, асвяці гэтыя дары Тваім благаслаўленнем і ўмацуй нас у веры, якую святы Юзафат пацвердзіў сваёй калітаю крывёю праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Дзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты узвялічваеш сябе ў хвале Тваіх святых, а ў іх мучаніцтве праяўляецца Твая дзівосная магутнасць. Ты ласкава спасылаеш ім ваўненную веру і ўмацоўваеш іх мужнасць, даеш перамогу ў змаганні праз Хрыста Пана нашага. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню хвалы, і мы разам з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, Зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего пришествия. Вспоминаючи смерть і змертвихпаўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны ва ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай, святым Юзафатам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус, Ойча наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзённага дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усякага злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Страшуйте і глядзіце, які добры Пан. Паштуйце і глядзіце, які добры Пан. Благаслаўляць буду Пана ва ўсе часы, Панам будзе ганарыцца душа мая. Хвала Яго заўсёды на маіх вуснах. Няхай чуюць гэта пакорныя і няхай весяляцца. Каштуйце і глядзіце, які добры Пан. Каштуйце і глядзіце, які добры Пан. Узвялічвай са мною Пана, будзем узвышаць імя Яго разам. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Каштуйце і глядзіце, які добры Пан. Каштуйце і глядзіце, які добры Пан. Дайце маю і прасвятліцеся, і твары вашы не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Каштуйце і глядзіце, які добры Пан. Каштуйце і глядзіце, які добры Пан. Молімся. Міласэрны Божа, няхай удзел у эўхарыстычнай гасціне напоўніць нас духам мужнасці і супакою, каб мы па прыкладу святога Язафата прычыняліся да нашага жыцця дзеля хвалы і еднасці Касцёла праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у. Шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Яви нас небесный храм, Ты ужаснулся нас порожия, Услажи нас, дай силу нам, Один Тройцы, Бог святый, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у Валадарства сваё прымі. Амэн. Пане Божа наш, Ты адзіны Адкупіцель чалавечества. Хочам сёння праз святую Сэрца Божай міласэрнасці прасіць ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы склалі праз прычыну святога Архангела Міхала. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы да мяне на паратунак. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. На ўшанаванне хору Серафімаў праз заступніцтва святога Архангела Міхала, нябеснага хору Серафімаў, запалі ў нас, Пане, полымя дасканалай любові. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Херувімаў праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору Херувімаў, удзялі нам, Пане, ласку адрачэння ад граху, каб мы маглі крочыць шляхам хрысціянскай дасканаласці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, Цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы вызвалілі на апошнім судзе. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору тронаў, улій, Пане, у сэрцы нашы духа сапраўднай і шчырай пакоры. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўтрыманне хору панаванняў праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору панаванняў, дай нам, Пане, ласку панавання над нашымі пачуццямі і адхілі ад нас дрэнныя жаданні. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, святым будзь імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору валадарства праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору валадарства, захавай, Пане, душы нашы ад пастак і спакусаў злога духа. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору Багуцяў праз заступніцтва святога Арханёла Міхала нябеснага хору Багуцяў. Дай нам, Пане, перамогу ў спакусах і збаў ад злога. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору княстваў праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору княстваў, напоўні нас, Пане, духам сапраўднай і шчырай паслухмянасці. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы ацалелі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору арханёлаў праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору арханёлаў, адары нас, Пане, вытрымкай у веры і ў добрых учынках, каб мы змаглі дасягнуць хвалы ў небе. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы адстаялі на апошнім судзе. На ўшанаванне хору анёлаў праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і нябеснага хору анёлаў, учыні, Пане, каб, дзякуючы іх апецы, у зямным жыцці мы дайшлі да хвалы вечнай у небе. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Святы Арханёле Міхале, дапамагай нам у змаганні са злом. Каб мы адстаялі на апошнім судзе. На ўшанаванне святога Арханёла Міхала. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. На ўшанаванне святога Арханёла Рафала. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. На ўшанаванне святога Арханёла Габрыэля. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. На ўшанаванне святога Анёла Ахоўніка. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Найслаўнейшы князю святы Міхале, Арханёле, зверхнік войскаў нябесных, абаронца душаў, пераможца злых духаў, велічны слуга каралеўскага дому Божага, сваёй нябеснай дасканаласцю і моцай ратуй ад злога нас, тых, хто з даверам просіць Тваёй абароны і апекі. Учыні, каб мы пад крыламі Тваёй надзвычайнай штодзённай апекі ішлі наперад, верна служачы нашаму Богу. Прыбудзь, святы Арханёле Міхале. На дапамогу народу Божаму. Молімся. Усемагутны вечны Божа, які ў сваёй дабрыні і міласэрнасці дзеля збаўлення ўсіх людзей выбраў святога Арханёла Міхала князем свайго Касцёла, дазволь, просім, каб гэты святы Арханёл сваёю дабрачыннаю правіцаю вызваліў нас ад усіх ворагаў нашых, як тых, якія цяпер нас абступілі, так і тых, якія ў хвіліну смерці падсцерагаць нас будуць. Няхай Ён правядзе нас перад аблічча велічы Тваёй, праз заслугі Езуса Хрыста, Пана нашага. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы, грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таямніцу сакрамэнта узваляйма шчыра ўсе, траціць моц здароўя права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Айцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Заўсёды пахвалёны. Усімі намі праслаўлёны, найсвяцейшы сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, найсвяцейшы сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, найсвяцейшы.